Мяне завуць Ганна Комар. Я паэтка і перакладчыца. 8 верасня мяне затрымалі і далі 9 сутак. Я прачытаю для вас урывак з твора Францішака Ляхновіча «Пакой 223». Проста таму, што ён мне адгукаецца. Ноч у гэтых мурах. Гэта пара працы. Калі ўвечары электрычнае святло заяснее ў вокнах, значыцца, НКВДсты распачалі сваю работу. А ў камерах у гэты час, у падвалах цішыня. Арыштанты спяць, альбо ўдаюць, што спяць, думаюць свае невясёлыя думы. Раптам чуваць скрыгат ключа. Прыйшлі некага забіраць. Выклікаюць прозвішча. На допрос. І як заўсёды пры гэтым. Скорей, скорей, давай, давай. Не апрануўшыся як трэба, калоцячыся ад сцюжа і страху, ідзе арыштант на невядомы лёс. Не ведае, што яго за момант чакае. Ці сёння будуць спакойныя, ветныя допыты, ці дзікія, са збіццём, з лаянкай. Перад выхадам з камеры рукі скруцілі яму за спіну і ўздзелі кайданы. Цяпер на калідоры чырвонаармеец, ідучы ззаду, торгае за кайданы. Скорей давай! Жалеза ўядаецца ў мяса. З ранаў капае кроў. Арыштант ідзе, са страхам паглядаючы на нумары дзвярэй. Каб толькі не 223. Гэта страшная лічбіна. Гэта інквізітарскі пакой з усімі патрэбнымі дзеля гэтага прыладамі. Біццё ў твар – глупства. Біццё кіямі, гумовымі палкамі можна вытрымаць. Хаця пасля колькі дзён страшэнна баляць усе косці, так што цяжка варушыцца. Горш, калі б'юць па ступнях. Яшчэ горш, калі падпальваюць падсмаленым жалезам. Страшэнная рэч, калі ўбіваюць пад кіпці брудныя, заржавелыя сталёвыя пёры. Калі кідаюць на электрычны ложак. Шалець можна. Да стала прыбіта нешта, што нагадвае рукавіцы. Кожны палец мае сваё месца. У гэтую рукавіцу кладуць руку арыштанта. Жалезнае века прыціскае руку зверху, каб нельга было варушыць. Рука сціснена моцна, не зварухнецца. Тады чырвоны кат убівае пад кіпці. Можа, годзе? Навошта апісваць усё падрабязна? Праўнукі. Калі будзеце у паноптыкуме аглядаць васковыя фігуры, плюньце на сірэну з рыбіным хвастом. Не прыглядайцеся да белых грудзей Клеапатры, але глядзіце на атрыбуты савецкай інквізіцыі. І памятайце, што ваш прадзед знаў такіх, якія прайшлі праз гэтую інквізіцыю.